Калі меня пытаюцца, што такое магія, я не адказваю прямо на гэта пытанне. Вось чым праўда. Магія – гэта падман. Зараз пакажу прыклад. Трэба выбраць толькі адну карту, дакрануўшись да экрана. Готовыя? Вельмі добра. Теперь уявите все в розуме. И теперь она зникне. Все, вашей карты нема. Цікава? Добра, мы толькі пачынаем. Падман бывает двух видов. Перший – я подманываю вас. И еще один. Калі вы падманваеце себя. Ну, усе гэта робяць. Сёння будзе нашмат лепш, чым учора. Згодныя? А сварцы з прыяцелем. Менавіта ён вінаваты. Так ці? І вядома, моя самая любимая. Мне не трэба да лекара. Я здоровы. Тэрмінова ідзіце да ўрача. Наш розум падманвае нас кожны дзень, скажае рэальнасць, паказвае нам толькі тое, што мы хацелі бачыць. Або ён проста шукае сэнс, нават калі яго няма. Дамы і спадары, я Дэвід Блейн. Мы ў прамым эфіры з Мазера. З вами ілюзіяніст. Мы пачынаем.